На вайне ва ўкраіне загінуў жыхар рэчыцы Мікалай Коваль, які ваяваў на баку Расіі. Былы знаёмы няўдалага акупанта распавёў Флагштоку, што ваяваць 44гадовы беларус пайшоў пасля шэрагу асабістых няўдач. Па словах мужчыны, Мікалай быў нармальны кампанейскі хлопец, скончыў гомельскі каледж кулінарыі і інжынерны інстытут, адслужыў у паветрана-дэсантных войсках, яго хацелі нават паставіць начальнікам брагінскага аддзела МНС, але ён адмовіўся і пайшоў на Беларуснафту. Там таксама нешта не зраслося, таму Коваль купіў бус і вадзіў маршрутку. Але, як распавядае знаёмы, сеў на стакан. Вядома, што на Коваля распачыналі нават крымінальную справу за наўмыснае знішчэнне маёмасці, але вытворчасць спынілі. Ну а далей былі развод, аліменты, страта бізнесу і, як вынік, ён заключыў кантракт на СВА. У маі 24-га Коваль быў паранены. Пасля шпіталю зноў вярнуўся на вайну, дзе яго прызначылі камандзірам узвода. Але з 4 ліпеня 24-го года Коваль лічыўся зніклым без вестак. Хавалі адны берцы, кажа знаёмы, бо меркавана прычынай смерці Мікалая стаў выбух. Яго родным даставілі толькі асобныя фрагменты цела.